Сёння ў Беларусі скончылі маштабную антытэрарыстычную аперацыю, калі верыць Александру Лукашэнку, канешне. Все настолькі сур'ёзна, што прэтэнзіі будуць прадстаўлены самому канцлеру Нямецчыны. Магчыма, таму былі адмененыя заўтрашнія ўрачыстасці з нагоды Дня незалежнасці. Вы глядзіце Белсатзум, для вас працуе Всеволод Шлыкаў, і сёння ў праграме. Дзень незалежнасці без параду, затое з малітвай за Беларусь. Чаго баіцца Лукашенко? Люди, которые отказываются за бяспеку Лукашэнкі і за бяспеку вось таких мерапрыемстваў, просто няма ўпэўненасць у іх. Зачыстка грамадзянскай супольнасці, надышла чарга на палітычных аглядальнікаў. Ім падаецца, што калі зачысціць там медыйнае поле і экспертнае поле, то быццам бы пратэсны настрой там або нейкая незадаволенасць там дзейснай сітуацыі ў краіне, што яна быццам бы будзе спадаць. Як беларусы дапамагаюць землякам-пераселенцам ва Украине? Для меня волонтерство, наверное, это возможность, такая эгоистическая возможность приблизить то, чего я хочу. Я хочу быстрее вернуть в Беларусь, вернуть свободу. Дзень незалежнасці без параду і практычна без святочных мерапрыемстваў. Чаго баіцца Лукашенко і чаму не апране свае любімыя пагоны галоўнакамандуючага з дзяржаўным гербом? Гэта мы абмяркуем з палітычным аглядальнікам Петром Рудкоўскім. Добрый дзень. Заўтра у нас дзень незалежнасці і, уласна, ўпершыню практычна за апошнія 20 з нечым гадоў не толькі параду 3 ліпеня не будзе, але і нават на дзяржаўных тэлеканалах няма нейкіх адмысловых телепрограмму, телепередача у программе передач. На ваше меркаванне, чему святочное шоу традиционно отмененное? Ну, то, что не будет передачи, то подай, что нет, там некалькі на працягу дня передачаў на паваеннай тэматыцы ёсць, але, канешне, тут вельмі сур'ёзная розніца з усімі, амаль што усімі, там, апрача 99-го года, годами лукашэнкаўскай эпохи, что вось парада, который заўсёды быў таким помпезным, тады калі Лукашенко фігураваў як такі значыць, як экспанаваўся як галоўнакамандуючы ў такой спецыфічнай форме, якая нагадвала маршальскія формы. Гэта даволі важны для яго і з псіхалагічнага гледзяшча, ну і таксама з гледзяшча ідэалагічнага момант. Тым не менш, вось у гэтым годзе, ну, усё указвае на тое, фактычна ўжо няма ніякіх сумневаў, што гэтага парада не будзе. Гэта, канешне, вельмі цікавы і дае над чым задумацца момант. Чаму гэта не адбываецца? Ну, ўжо там шмат выказана меркаванняў, тут і эканамічны фактор, і фактор бяспекі. Что тычыцца эканамічна, ну так, тут, канешне, перспектывы невясёлыя, тым не менш, но я думаю, што на такую аказію, тады калі няма іншых ідэалагічных вагароў, каб узмоцніць сваю ўладу, то вось такі момант, такая аказія абавязкова мусіла быць выкарыстана, незалежна ад таго, якая там эканамічная сітуацыя. Ва ўсякім разе гэта не тыпова для аўтакратаў, каб ашчаджаць вось на такіх выпадках. Поэтому, на мою думку, что тут ўсё ж таки важным, найважнейшым фактором был фактор бяспекі. Але зноў жа тут гэта пытанне бяспекі ад каго? Ад пратэстуючых, ад патэнцыйна пратэстуючых, што ўлады там баяцца таго, што раптам знянацку актывізуецца пратэсная актыўнасць. Хутчэй за ўсё не, поле вельмі моцна зачышчана, цяпер вельмі моцна людзі запалоханы. Тут мінімальная імавернасць, што выйшла б нешта некантраляванае. Застаецца гіпотэза, на мою думку, найбольш імаверная гіпотэза, што проста Лукашенко не упэўнены ў сваім атачэнні. Тут, конечно, что робится внутри там атачэння, там тых людей, которые близкие принятия ключевых решений, которые уплывают на гэтые решения. Так само не маем магчымасці дакладна ведаць, хто уваходзіць у гэтае на дадзены момант у гэтае блізкае кола. Але такія апасродкаваныя моманты, которые сведчаць пра тое, што там, хутчэй за ўсё, сітуацыя складаная, гэта яшчэ да выбораў, гэты працэс супраць Андрэя Тюріна, чалавека, который на працягу фактычна ўсёй лукашэнкаўскай прэзідэнцкай кар'еры быў адказны за ягоную бяспеку.
Вось пачаўся тады працэс, здаецца, у весну, і непасрэдна перад выбарамі ў Тюрына пасадзілі ў турму. Там ёсць вялікая няўпэўненасць у тым, як, значыць, людзі набліжаныя, людзі, которые адказваюць за бяспеку Лукашэнкі і за бяспеку вось такіх мерапрыемстваў, як проста няма ўпэўненасць у іх. 3 ліпня такого традыцыйнае свята у нас не будзе, але набліжаецца пакрысе іншае новае свята. 17 верасня у нас цяпер дзень народнага адзінства. Ці гэта будзе, прынамсі, у гэтым годзе такім маштабным святам, которое заменіць в пэўнай ступені Дзень незалежнасці? Значит, праз прызму Оруэля, значит, подвойное мышление, подвойная мова. Значит, там, где есть фактор, там, где потенциал наибольшего расколу, там будем говорить про единство. Там, где есть просто видовочные массовые фальсификации, ну, то будем говорить, что было идеально, криштально и неимоверно, и узор для всего свету, как проведенные выборы. Вось, ну, и у той же самой категории это и год, и день национального единства. Значит, ну, у ситуации, когда отбывается зачистка поля, ну, не только от элементов, которые кидали там на просто выклик державе, але просто самые любые симптомы незгоды, любые симптомы отхиления от генеральной линии, когда они караются и переследуются. На фоне этого обвешается год национального единства, там нібито примирения. 17 вересня, значит, дата, которая, ну, складаная, которая болесная, так само для частки белорусских громадянов. То бок, значит, як яе там ацэньваць з гістарычнага гледзячага, это уже іншая справа, але ператвараць гэта у дзень нацыянальнага адзінства, ну, гэта зноў жа з орвелевскага арсеналу, праз прызму Орвеля да гэта трэба падыходзіць, інакш кажучы, тое, што з найвялікшым патэнцыялам расколу, раздзялення, канфлікту, вельмі канфліктагенная дата яе рабіць годам, значыць, датай нацыянальнага адзінства, ну, гэта, канешне, но толькі такія вось рэжымы могуць на такое пайсці. Натуральна, што дзень уварвання савецкіх войскаў у другую рэч паспалітую, гэта такі, напэўна, ну, то, што гэта дата 17 верасня была прынята днём нацыянальнага адзінства, так званымі, акурат 17 верасня, калі савецкія войскі варваліся ў Польшчу, гэта, натуральна, такі шалчок в іхным вертыкальным уяўленні ў польскі бок, але ось год, тым не менш, прыняты, ідзе ягоны 7-й месяц недавно пачаўся. Як ацэньваеце, ці бачыце нейкія намаганні ўладаў па тым, каб задзіночыць, прынамсі, каб звонку было нейкае бачанне таго, што вось беларускі народ задзіночаны? Будаванне фасадаў, так, это тое, што аўтарытарныя рэжымы, асабліва вось такога савецкага тыпу, постсавецкага тыпу, там, неасавецкага тыпу, умеюць рабіць, і гэта на працягу спачатку 70 гадоў савецкай улады, цяпер 27 гадоў лукашэнкаўскай улады робіцца на стварэнне фасадаў. Вось, але тое, што за фасадамі знаходзіцца, ну, гэта ўжо іншая справа. Карацей кажучы, такія рэчы, которые цяпер былі б ключавыя, гэта, ну, размовы публічныя, непублічныя з прадстаўнікамі, з тымі, хто хочуць пераменаў. Вось, ці з тымі, которые за мяжой знаходзяцца, ці ўнутры краіны, это ўжо іншая справа. Бачна, што баяцца страціць уладу, так? Але, ну, вось уявім, што на месцы тых жа уладаў, на месцы вертыкалі, калі мы сапраўды хочам нейкім чынам супакоіць настрой у грамадстве, задзіночыць яго, ну і, натуральна, пры гэтым не страціць уладу, што трэба было б рабіць? Нема, вось, акурат у тым-то і праблема, што ў выпадку, калі улада ідзе на дыялог пасля таго, што адбылося, то гэта можа запусціць каскад пераменаў. Нешта падобнае адбылося тады, калі Гарбачоў прыйшоў да ўлады. Вось, гэта, ну, з гледзяча самазахавання рэжыму тут ёсць пэўная зерне рацыянальнасць. Іншая справа, што ў доўгатэрміновай перспектыве гэта зноў жа не спрацуе, хутчэй за ўсё не спрацуе. Прычым бунт можа быць вельмі нечаканы, вельмі балесны для ўсіх бакоў.
Карацей кажучы, гэта бясконцае зацісканне пружыны, оно можа вынікаваць тым, што гэта пружына ў пэўны момант вельмі балюча стрэліць. Поэтому тут першы варыянт, ён быў бы аптымальны для ўсіх бакоў. Тым не менш, страта ўлады, так, яна павялічвае рызыка страты ўлады. Гэта трэба, просто, карацей кажучы, ідучы на дыялог, дапускаючы магчымасць прадстаўнікам пераменаў прысутнічаць у публічнай прасторы, мець нейкі доступ да дзяржаўных там ресурсаў, у тым ліку інфармацыйных ресурсаў. Так, гэта хутчэй за ўсё прывядзе да таго, што проста прадстаўнікі пераменаў проста займеюць ініцыятыву. То бок Лукашенко сам себе загнаў у кут, так? Ён не можа і на дыялог пайсці, бо тады страціць уладу, і не можа спыніць рэпрэсіі, бо тады таксама адновяцца пратэсты, і што могуць прывесці да страты ўлады. Так, тут выпадае прыгадаць рэфлексію былога прэзідэнта Польшчы Александра Кваснеўскага, пракаментаваў падзеі, жнівеньскія падзеі у Беларусі. Ён трапна прыкмеціў, што для Лукашэнкі быў добры час сыходу, гэта пасля тых спакойных выбараў 2015 года, і паміж 2015 да 2020 года сысці для яго гэта было б ў нейкім сэнсе гонарам. Ён, канешне, было б вельмі шмат тых, которые крытычна ставіліся да яго прэзідэнтуры. Тым не менш, ён меў бы вельмі высокія шансы увайсці ў гісторыю як такі першы прэзідэнт, са сваімі там недахопамі, плюсамі, тым не менш, пры якім Беларусь там сфармавалася, займела адносную незалежнасць. І ў пэўны момант ён сышоў, дазволіў іншым прыйсці з новымі поглядамі, новай візіяй гэтай Беларусі. Гэта быў бы сапраўды для яго элегантны сыход. Ўсё ж такі, на вялікі жаль, ён зрабіў стаўку на тое, каб любой цаной затрымацца пры ўладзе. Відаць, вельмі сур'ёзныя былі апасенні і такога персанальнага характару, што ён не адчуваў такіх гарантыяў, што яму будуць дадзеныя у выпадку яго сыходу для ягонай сям'і. І таксама гэтыя амбіцыі, гэта пыха, гэта жадоба быць першым, што гэта, відаць, для яго заскладаны псіхалагічны бар'ер, што у выпадку... Лукашенко сам казаў, што не ўяўляе сабе па-за прэзідэнцтвам, не ўяўляе, як гэта можа быць. Можна не быць прэзідэнтам, чым ён будзе займацца. Таму выглядае на то, што элегантным можа ў ягоным уяўленні быць толькі перамога, відаць. Дзякуем вялікі за размову. Што яшчэ прынёс сённяшні інфармацыйны дзень у кароткім аглядзе Ірыны Карніенкі. Літва паведамляе пра рэкордную колькасць мігрантаў, злоўленых на мяжы з Беларуссю. Толькі за чацвер і ранак пятніцы затрымалі 150 незадакументаваных мігрантаў. Гэта ўдвая больш, чым за ўвесь мінулы год. Сярод затрыманых грамадзяне Іраку, Ірану, Камеруну, Сірыі і Афганістану. Тым часам з Багдаду ў Менск зноў ляціць найбуйнейшы пасажырскі Боинг на 412 пассажиромесцаў. 16 миллионов евро будет потрачено на строительство забора. Знаете, между хорошими соседями заборы не ставятся. Вы сами знаете и понимаете, почему. Потому что надо сотрудничать и надо развивать контакты. Но как такие ситуации складываются, и складываются не из-за нас. С пачатку года з Беларусі ў Літву спрабавалі трапіць 822 мігранты. Для параўнання, летась такіх выпадкаў было менш за 100, а ў 2019 годзе менш за 50. У спрыянні нелегальнай міграцыі ўлады Літвы абвінавачваюць афіцыйны Менск. Александр Лукашенко яшчэ 26 траўня заявіў, што заходнія краіны цяпер будуць вымушаныя самастойна змагацца з наркотрафікам і незадакументаванай міграцыяй. Беларускія спецслужбы завершили масштабную антытэрарыстычную операцию. Про гэта паведаміў Александр Лукашенко падчас уручэння дзяржаўных узнагародаў. Сегодня я поэтому и задержался, потому что заканчивали в стране масштабную антитеррористическую операцию. Нам казалось, что они экономически будут нас душить. Нет. Продолжается в более масштабных размерах террор внутри страны.
Беларуская асацыяцыя журналістаў звярнулася да спецдакладчыка ААН наконт умоваў утрымання ў СІЗА Юліі Слуцкай. У заснавальніцы прэс-клубу Беларусі Юліі Слуцкай пагоршылася здароўе. Яна не можа чытаць і пісаць без акуляраў, пакутуе ад кашлю і праблемаў з сэрцам. На думку Баш, такія умовы утрымання супярэчаць мінімальным стандартам. Выглядае на тое, што надышла пара зачысткі і сярод незалежных аглядальнікаў. Выдатная беларуская палітолог Валерыя Касцягова, як стала вядома сёння, за кратамі на Акрэсціна. Чаму і за што невядома. Чаму зачыстка у гэтай катэгорыі грамадзянскай супольнасці пачалася менавіта цяпер? Размаўляем з моёй госцяй Кацярынай Шмацінай, палітычнай аглядальніцай. Добрый дзень. Затрыманая, як мы недавно даведаліся, што на Акрэсціна знаходзіцца выдатны адмысловец, палітычная аглядальніца Валерыя Касцягова, адмысловец у галіне дзяржкіравання Тацяна Кудзіна затрыманая. Можна працягваць і працягваць. Сергей Чалы выехал у Адэсу, вы самая таксама, значна раней, але таксама пакінулі Беларусь. Вось тое, што цяпер адбываецца, тое, што цяперашняя хваля прыходу па адмыслоўцаў, па незалежных аглядальніках, гэта проста прыйшоў іхны час, ці ёсць нейкая такая канкрэтная прычына, чаму менавіта цяпер? Я думаю, што зараз вось гэтыя шэраг навінаў пра ціск на аналітыкаў гэта проста трапіла ў фокус медыа, напрыклад, да? Таму што раней і год таму быў вельмі гучны кейс са Стасам Гарэлікам, даследчыкам універсітэта Джорджа Вашынгтона, якога затрымалі ў Беларусі, і наколькі мне вядома, гэта было звязана менавіта з яго акадэмічнай дзейнасцю, ён даследаваў аўтарытарныя рэжымы. І ёсць яшчэ менш, можа, гучныя кейсы, да? Напрыклад, калі я з'язджала з Беларусі, таму што былі пэўныя сігналы таго, што за мной сочаць, могуць прыйсці і так далей. То бок я вельмі канфідэнцыйна спрабавала гэта зрабіць, і я таксама ехала, напрыклад, у аэрапорт, не ведаючы, ці затрымаюць мяне ці не. Я не брала з сабой тэлефон, і была дамоўленасць з праваабаронцамі, што калі я не прыеду ў аэрапорт пункта прызначэння, то яны будуць прэзюмаваць, што мяне затрымалі, да, і што трэба мяне неяк шукаць. І адна з маіх калегаў, даследчыца, таксама, якая была ў Беларусі год таму, яна распавядала, як яна літаральна брала паперы, на якіх яна запісвала інтэрв'ю для свайго акадэмічнай працы, да, яна не з'яўляецца палітыкам або не вельмі публічная, але яна разумела, што яна таксама пэўным чынам можа трапіць пад рэпрэсіі, і яна літаральна кідала ў вагонь, у нейкай вёсцы сядзела, проста не ведаючы, ці затрымаюць ці не, да, яна проста чакала гэтыя паперы, да, звычайнага акадэмічнага даследавання. Гэтак жа працуюць і недзяржаўныя журналісты, в прынцыпе, за табой могуць прыйсці паслязаўтра, сёння, або нават праз гадзіну, але калі шукаць такі момант, калі, магчыма, быў дадзены сігнал, вось іншы палітычны аглядальнік Сергей Нікалюк, гэта было 3 траўня, калі Лукашенко сустракаўся з Галушынкам, і там было такое нараканне на неправільныя, маўляў, эканамічныя прагнозы. Усе гэтыя аналітыкі незалежныя, все это незалежныя СМІ даюць дрэнныя прагнозы, і все это вельмі дрэнна, а насамрэч у нас все лепей атрымліваецца. І пасля гэтага Сергей Нікалюк даў такі прагноз, што, хутчэй за ўсё, пасля такіх словаў, да восені все інфармацыйнае поле, або нават такая аналітычная поле в Беларусі будзе зачышчана. І, власна, праз 2 тыдні прыйшлі па Тутбай. Вашым меркаваннем гэты прагноз, я не кажу пра тэрміны, што да восені так будзе, а тое, што такая зачыстка сапраўды, што мэта такая поўная зачыстка. Вы бачыце, што такую мэту паставілі ўлады? Я думаю, што ўлады пасля таго, як прыпыніліся маштабныя пратэсты, гэта быў момант, калі ўлады ўзмацнілі рэпрэсіі і праводзяць іх настолькі маштабна і мэтанакіравана, каб прыціснуць любую грамадзянскую ініцыятыву. І тое, што мы бачым, зноў-такі, у дачыненні да аналітыкаў, гэта проста яшчэ адно праяўленне такіх спробаў заціснуць усё. І калі казаць пра нейкія заявы на дзяржаўным узроўні, я згадваю размову Патрушева з Лукашенко, літаральна, здаецца, на мінулым тыдні, і адзін з каментараў Патрушева быў пра тое, што трэба яшчэ больш ціснуць на незалежныя НДА, глядзець, адкуль яны атрымліваюць фінансаванне і так далей. І гэта яшчэ адзін сігнал таго, у якім рэчышча будуць адбывацца далейшыя зачысткі. Это даўняя мара, так, каб у нас таксама быў такі закон аб замежных агентах, але пакуль што прынамсі не прыняты, і ці стане ўладам прасцей. Вось все будзе зачышчана, не будзе, не ведаю, незалежных журналістаў у Беларусі, хтось Радыё Свабода, Белсат працягне працаваць натуральна за мяжы, нейкія ацэнкі будуць ісці за мяжы, але вось Беларусі ўнутранае поле будзе зачышчана, некае крытычнае меркаванне
ці стане прасцей, ці грамадства стане менш крытычна ўспрымаць дзеянні дзяржавы з-за гэтага? Ну, відавочны адказ не, але я думаю, што я спрабую паглядзець з пункта гледжання там дзяржаўных службоўцаў, тых, хто ўвогуле прымаюць такія рашэнні. Ім падаецца, што калі зачысціць там медыйнае поле і экспертнае поле, то быццам бы пратэсны настрой там або нейкая незадаволенасць там дзейснай сітуацыі ў краіне, што яна быццам бы будзе спадаць. Але я думаю, што гэта вельмі ілюзорны разлік, і што пратэсныя настроі яны нікуды не зніклі. Літаральна учора Лукашенко таксама на сустрэчы з Пуцінам, ну, онлайн сустрэчы з Пуцінам размаўляў пра тое, што варта бы даць болей як бы сродкаў, болей увагі надаць саюзным СМІ. І вось, ну, пустэчы ў прыродзе не бывае, так? Вось няма Тутбаю, павыганялі каго маглі, іншых затрымалі незалежных публіцыстаў. То што будзе адбывацца далей? Ці гэту нішу так запоўняць нейкія, ну, не ведаю, калектыўныя дерманты, так сказаць? Верагоднасць такая ёсць у тым сэнсе, што беларускі рэжым, ён існуе вось апошні год у такім рэжыме выжывання, і любым коштам спрабуе працягнуць сваё далейшае існаванне. І тыя моманты, калі можна было паспрабаваць уключыць, напрыклад, нейкую палітычную апазіцыю, да, ў свае колы. І гэта я кажу нават не пра жнівеньскія падзеі, а там вось гэты кароткі перыяд быццам бы лібералізацыі, нармалізацыі там папярэдніх гадоў, калі падавалася, што беларускаму грамадству можна прадаць вось гэту ідэю, што мы там запусцілі парачку дэпутатаў там апазіцыйных у парламент і такім чынам крыху ўлагодзіць сваіх палітычных апанентаў. Гэты час прайшоў, і вось зараз тое, на чым трымаецца рэжым, на чым ён спадзяваецца трымацца далей, гэта расійская падтрымка і вось гэтыя ўнутраныя рэпрэсіі, татальная зачыстка там любой ініцыятывы, каб у людзей быў страх і страх праяўляць сябе. Даруйце, але ці хопіць самога страху? Ці дастаткова, згледзячы ўлада, вось такі пужаць, ціснуць, ці трэба будзе ствараць свой уласны Тутбай умоўны? Ну, па ідэі, калі глядзець на тое, якія ёсць рэцэпты выжывання там у аўтарытарных рэжымаў, то павінна быць спроба нейкай кааптацыі і беларускай, ну, і грамадства, і элітаў, і пэўнага імітацыі там ці спроба ўключэння ў нейкі там дыялог, да? І тое, што спрабуюць зрабіць улады з гэтым усе беларускім сабраннем і з спробай казаць, што ёсць нейкая канстытуцыйная рэформа і быццам бы прыслухоўваюцца да меркаванняў грамадства ў гэтым сэнсе. Ну, гэтая спроба, яна, так бы мовіць, акадэмічна або тэарэтычна яна правільная. Я маю на ўвазе, што калі глядзець там на акадэмічнае даследаванне аўтарытарызму, да, там на чым яны трымаюцца, на якіх слупах, якія ёсць рэцэпты выжывання. Але зноў-такі я думаю, што зараз беларускае грамадства дайшло да такой, ну, да кропкі невяртання і такога глыбокага непрыняцця дзейснага, як бы, дзейсных уладаў, што гэтыя ўжо рэцэпты, ну, я не ведаю, на кого яны падзейнічаюць, як і там тыя ж прапагандысцкія меседжы на беларускім тэлебачанні. Сергей Лаўроў на сустрэчы з сваім калегам Владимиром Макеем казаў: выдатна, все здорова, у вас, бачу, ідзе інклюзіўны дыялог, апазіцыя там нават удзельнічае, так разумею, меўся на ўвазе спадар Юрый Воскресенскі і ягоная каманда. Тое, што расійскі бок выкарыстоўвае вось гэтую канстытуцыйную рэформу як такую шырму, праз якую там можна будзе прадаць, што беларускі крызіс быццам бы ўжо уладжаны і што сапраўды ёсць нейкія там дэмакратычныя быццам бы працэсы, гэта так, і рытарычна гэта выкарыстоўваецца даволі даўно і Масквой. І што цікава, што і амбасадар Кітаю ў Беларусі недавно таксама зрабіў такую ж заяву, што мы вас вітаем, што вы тут праводзіце канстытуцыйную рэформу, якая вельмі дэмакратычная. А якая канчатковая мэта ўсяго гэта? Згледзячы ўладаў зноў жа. Ось давайте уявім сабе такі момант, калі можна яго уявіць, што вось сядзіць Александр Григорович са спадаром Хрэйнам, міністрам абароны, і кажуць: ну, ось ужо добра, так? Все супакою. Мы перамаглі дакладна, так? Мы можам перастаць ціснуць на ўсё і ўся. Ці ёсць такі момант, ці гэта ўжо проста, ось зноў жа спадар Хрэйн казаў, што мы знаходзімся в этапе вайны з наддзяржаўнымі арганізацыямі, і у нас будзе эта вечная вайна, так як у Венесуэле вечная рэвалюцыя, так мы будзем вечна барацьбу з кімсьці весці. Ну, зараз выглядае так, што Лукашенко
у яго атрымліваецца ўсё ж такі там трымацца ва ўладзе і не выпадае чакаць таго, што там ён быццам бы ўжо на там валасок ад сыхода таго, каб там збегчы там у нейкую іншую краіну, як там гэтыя сцэнары абмяркоўваліся, да, і у тым ліку, напрыклад, напярэдадні саміта Байдена-Пуціна там было цікавы артыкул Джона Болтона, да, у Washington Post, калі ён казаў, што там Байден мусіць прапанаваць або фасілітаваць такую ідэю, каб Лукашенко з'ехаў у нейкую краіну, да, і такім чынам бы вырашыўся беларускі крызіс. Ну, вось гэтага не выпадае чакаць, і выглядае так, што, ну, я не ведаю, ці атрымаецца там у Лукашэнкі датрымацца до канца свайго тэрміна, але, ну, я думаю, што гэта справа ўсё ж такі там некалькі гадоў. Днямі вы скончылі выкладаць курс лекцый у Еўрапейскім універсітэце ва Франкфурце Віадрына. Даволі гучная назва, як паміраюць аўтакраты. А ў гэтага курсу лекцыяў ці наша беларуская, ці можам сказаць, што наша беларуская аўтакратыя ўжо памірае? У Беларусі рэжым зараз трымаецца ўсё ж такі на пэўнай дамоўленасці элітаў, да, палітычных і на рэпрэсіях. І калі кажуць пра, напрыклад, параўнанне беларускага кейса з там нейкімі рэвалюцыямі ў рэгіёне або там працэсамі дэмакратызацыі іншых краінаў, мне падаецца, гэта не самым дакладным параўнаннем, і хутчэй я гляджу на гістарычныя прыклады таго, што адбывалася там напярэдадні, напрыклад, развалу Савецкага Саюзу, там у тым жа, не ведаю, у рэспубліках там, не ведаю, літоўскай, да, там або у Латвіі там тых часоў, і як тады змагаліся за дэмакратыю супраць рэжыму. Даруйце, гэта эншпіль беларускага рэжыму ці гэта проста такі чарговы этап? Не, аўтакратыя стала больш аўтакратычнай. Ну, яна пахіснулася, але проста звычайна, дзейснага ціску недастаткова да таго, каб яна распалася, і трэба нейкая больш спрыяльная збег абставінаў, да, Таму што ёсць унутраны ціск, ёсць ціск там знешніх там дэмакратычных сілаў апазіцыі, але гэтага недастаткова для сыходу, для змены рэжыму зараз. Але я думаю, што могуць быць у будучыні нейкія рандомныя такія фактары, якія паспрыяюць таму, каб гэтая аўтакратыя пахіснулася і пала. Маю на ўвазе, што там тыя ж белавежскія пагадненні або падзенне Берлінскага муру, пра гэта было складана прадбачыць, што гэта адбудзецца менавіта такім чынам, да? Таму што гэты запыт, ён лунаў у паветры, але павінны быў яшчэ нейкі такі рандомны фактар, які стане апошняй кропляй. З бліжэйшай гісторыі это, да прыкладу, рэакцыя ўладаў на каранавірус. Ці можам такое параўнанне сказаць, выкарыстаць, што ось такая дзіўная, грэблівая рэакцыя на пандэмію таксама абурыла грамадства і стала адным з чыннікаў леташніх пратэстаў. Да, дакладна. Рэакцыя на пандэмію, яна была адным з фактараў незадаволенасці і адным з фактараў для пратэстаў на той момант. Да, тому што на працягу пасля жнівеньскіх падзеяў і пратэстаў ужо людзі больш клапаціліся, калі выходзілі на вуліцах, гэта быў больш такі запыт на там справядлівасць, спыніць рэпрэсіі і гвалт, але на пачатку, там падчас прэзідэнцкай кампаніі гэта было сапраўды аднім з чыннікаў незадаволенасці, таму што людзі разумелі, што улады не спраўляюцца нават з гэтай задачай. То бок праціўнікам Александра Лукашэнкі трэба чакаць на чарговую памылку. Я думаю, што улады і зараз робяць памылкі, але... На больш сур'ёзную памылку. Ну, можна сказаць і так, да. Дзякую вам вялікі за размову. Не толькі палітолагі. 2,5 дзесяткі журналістаў за кратамі, а сярод іх моя калега Кацярына Андрэева, асуджаная разам з Дарай Чульцовай на 2 гады зняволення за тое, што журналістка. У мяне ёсць маладосць, любімая прафесія, поспех, вядомасць, а галоўнае – чыстае сумленне.
Як падлічыла украінская мытная служба, больш за 70 тысяч беларусаў толькі сёлета уехала ў нашу паўднёвую суседку. Колькі з іх не вяртаецца дадому, невядома, але дакладна гаворка ідзе пра тысячы. Герой рэпартажу маёй украінскай калегі Ірыны Кананенкі пра тое, як беларусы дапамагаюць землякам-уцекачам. Сегодня 40 дней со дня смерти Витольда Ашурка. Вот. Собрались небольшим составом, просто напомнили и белорусам в Беларуси, и белорусам за ее пределами, и белорусам, которые работают на режим сейчас и находятся сейчас в посольстве Республики Беларусь. О том, что никто не забыт, ничто не забыто, что настанет время, когда придется каждому отвечать за каждое их действие. Акции проводим часто. Это обусловлено не нашим желанием часто проводить акции, а тем, что действительно очень много поводов для того, чтобы проводить эти акции, для того, чтобы привлекать внимание общественности тех стран, где мы находимся. Последний раз я приехал в Украину и остался в начале 2015 года в связи с событиями на Востоке. Было тяжело сторонне смотреть на то, что происходит в Украине, собственно, да, когда происходит эта агрессия, забирают территории, столько боли и смертей. И было понятно, что, в принципе, сама система вот это подавления всего национального, всего здравого в украинском обществе, то, что пыталось, что происходило на Востоке на тот момент, да, то есть это та же риторика, которая происходит и в Беларуси, и она, на мой взгляд, произрастает из России, именно из такого постсоветского нарратива. Вот. Поэтому пришлось приехать и помогать как мог армии и флоту Украины. Уже не мог быть сторонним наблюдателем, когда понимал, что это касается всех нас и коснется Беларуси рано или поздно. И я на данный момент вижу, что, возможно, такой сценарий тоже ждет Беларусь. У меня были уже знакомые, которые сюда поприезжали, которые здесь, в принципе, находились с 14-го и поддерживали Майдан. Вот. То есть, в принципе, я понимал, что здесь происходит, и знал, куда еду и зачем. Вот. И хочу сказать, что в целом это те же люди, которые в дальнейшем, после августовских событий 2020 года, также очень много помогали и помогают, продолжают помогать белорусам, которые сейчас вынуждены бежать со своей родины. Это объединение такое, которое сейчас только формируется в целом белорусских добровольцев, оно вызвано не тем, что мы такие молодцы и вот объединимся, чтобы вместе там куда-то ходить маршами, а чтобы отстаивать права друг друга, потому что многие сейчас фактически бесправные, потому что даже без документов. Для меня волонтерство, наверное, это возможность, такая эгоистическая возможность приблизить то, чего я хочу. Я хочу быстрее вернуть в Беларусь, вернуть свободу. Просто и вернуться самому в свободную Беларусь в том числе. Это скорее внутренний какой-то такой позыв. Ты не можешь пройти мимо проблемы человека, в которых, возможно, когда-то ты оказывался тоже, или можешь оказаться. Вот. И встречаясь с человеком, ты зачастую, для того, чтобы там поверхностно ему помочь, ты зачастую думаешь, довез до хостела, все отлично, счастливо. Вот. И, естественно, ты общаешься, узнаешь больше проблем, больше какого-то горя человека, который он пережил, и ты понимаешь, что, на самом деле он себе сейчас не поможет. И ты знаешь людей, которые могут ему помочь, или ты можешь сам помочь. И ты не можешь просто взять его как-то так вот, скажем, все счастливо, то есть отойти в сторону от его проблем. Действительно, многие думают, что у нас там организация финансируемая какая-то, и говорят, а у меня вот еще такая проблема, а у меня еще вот это, и мне надо за это заплатить, еще вот я тут заболел. Бывает ситуация, когда просто, сам, допустим, деньги даешь. Лозунг нашей организации, которая довольно спонтанно появилась, Белорусский дом в Украине, это взаимопомощь. То есть мы ожидаем от людей
какой-то помощи в дальнейшем тоже таким же белорусам. Вот. И стоит отметить, что ожидания действительно оправдываются, и люди идут на контакт и помогают друг другу. Естественно, мы всем помочь не можем. Для начала нам надо идентифицировать человека через какую-то организацию или самим потратить время, пообщаться, узнать, кто он, откуда, какая ему действительно нужна помощь. И действительно ли это так, потому что, бывают случаи мошенничества. Первое, чем мы помогаем, мы освещаем проблему человека. То есть человек приезжает, мы узнаем его проблематику и ищем алгоритмы решения этой проблемы. Если он не очень скрывает свои данные, то просим записать интервью просто. О том, что давайте мы запишем интервью, и будет отклик от обычных белорусов и также организаций, которые могут профинансировать вам, например, жилье или обеспечение, или лечение зачастую бывает. Вот. Также есть какие-то уже наработки, скажем, свои. Касаемо жилья, это обычно просто подселить к таким же белорусам. Касаемо лечения, есть доктора тоже. Связи. Да, просто потому что здесь очень много, в Украине работает просто принцип кумовства. Да, то есть мы все знаем, что здесь надо знать, к кому подойти, как пообщаться. Сколько сейчас у вас людей под вашей опекой? На данный момент, наверное, где-то 12, возможно, 15 таких незакрытых кейсов с людьми, которые обратились и кому мы еще не смогли до конца помочь, чтобы они стали на ноги и смогли самостоятельно дальше развиваться, дальше уже жить спокойно себе и, возможно, даже помогать. Сёння, калі нам бывае нелёгка ўспрымаць розныя, можа, інфармацыі, з якімі мы сустракаемся, але апостол Павел заклікае нас да любові ў сэрцы. Сёння і заўтра ў Буславе праходзіць традыцыйны фестываль у гонар цудадзейнага абраза Маці Божая Буслаўская. Ён праходзіць, нягледзячы на моцны пажар, які прывёў будынак базілікі ў аварыйны стан. Паколькі ўваход і набліжэнне да базілікі забароненыя, усе малітвы і цэлебрацыі адбываюцца на палявым алтары пад адкрытым паветрам. Тут жа знаходзіцца і цудадзейны абраз Маці Божая Буслаўская. Для людей этот костел это не просто костел, это часть их жизни. Здесь ежегодно проводятся праздники. Это наша достопримечательность, наша история. И просто так оставлять это на волю судьбы, что думать, что кто-то здесь что-то сделает за тебя, я думаю, если есть возможность, ребята, приезжайте, помогайте. Пажар у буслаўскім касцёле мясцовыя жыхары заўважылі 11 траўня а 7 раніцы. Ужо праз 4 гадзіны агонь цалкам быў спынены. Вогнішча паспела знішчыць дах святыні. У першыя хвіліны ратавальнай аперацыі з касцёла былі вынесеныя ўсе матэрыяльныя каштоўнасці. Усе, акрамя аргана. Яго моцна залілі вадой, і таму ягоны стан не крытычны. Вынеслі абраз Маці Божай у першую чаргу. І таксама пачалі просто выносіць усё, што ёсць. Нацыянальныя санктуары Маці Божая Буслаўская з'яўляецца апякункай Беларусі, таму зразумела, што для кожнага каталіка ў нашай краіне гэтае здарэнне, гэта вялікі боль у сэрцы. Для ліквідацыі наступстваў пажару і аднаўлення касцёлу стварылі спецыяльную камісію. Яна адразу пасля здарэння распачала збор грошай. На сённяшні дзень сабрана ўжо амаль 880 тысяч рублёў. Ахвяраваць грошы можна проста на сайце butzlaw.by. Ірына Карніенка, Белсат. Чарговы няпросты інфармацыйны дзень за намі. Праз хвіліну мяне ў эфіры замеіць мой калега Алесь Баразенко з аглядам галоўных спартовых навінаў дня. Для вас працаваў Всеволод Шлыкаў. Заставайцеся з Белсатам і добрых выходных.